Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. І гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які можна не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. На доўгія гады творчасць рэпрэсаваных у 20-х і 30-х годах мінулага стагоддзя дзеячоў беларускай культуры была страчаная для шырокага чытача. Праект «Нерастраляныя» закліканы вярнуць творчасць рэпрэсаваных беларускіх літаратараў беларусам. Пра тое, што сябе ўяўляе гэты праект, хто над ім працуе і як яго прасоўвае, мы пагаворым з ініцыятарам гэтага праекту Сергеем Будкіным. Добрый дзень, Сергей. Прывітанне, Зміцер, вітаю ўсіх слухачоў. Рады цябе бачыць. Таксама рады цябе бачыць. Давай з самага пачатку. Ідэя вярнуць шырокаму беларускаму чытачу творчасць рэпрэсаваных беларускіх дзеячоў культуры. Як яна нарадзілася? Яна нарадзілася ад няведання. І вось нават цяпер, калі мы праехалі ўсе абласныя гарады з прэзентацыі гэтага праекту, я разумею, што проста няма гэтых людзей, гэтых асобаў проста ў цяперашняй свядомасці. Я люблю паказваць карцінку, дзе агулам бачны 18 гэтых твараў, і там пытаць у людзей, хто каго пазнае. Ну, звычайна, пазнаюць некаторых, натуральна, ёсць там хедлайнеры, як там Вацлаў Ластовскі, напрыклад, ці Цішка Гартна, які неяк сапраўды такую маюць 100% амаль пазнавальнасць, але збольшага нуль. І натуральна, калі спытаць, якія вы вершы, якія вы творы, якія вы цытаты ведаеце, што наогул вядома пра іх, то натуральна нічога. То есть, калі так збольшага браць, на жаль, і я для сябе, калі гэта зразумела сэнсаваў, то я, зразумеў, што трэба з гэтым нешта рабіць. Трэба з гэтым нешта рабіць, але калі ты думаеш, што нешта трэба рабіць, адразу ўзнікае думка. Але што? Як зрабіць так, каб гэта было цікава сапраўды паглядзець шырокаму колу беларусаў? І якія ідэі нарадзіліся? Ты, як чалавек, в прынцыпе, звязаны з музыкай. Ну, натуральна, наш партал Тузін.ФМ перадусім ініцыюе такія праекты. Музычны альбо на мяжы з музыкай, кіна, музычныя праекты, паэтычна-музычны. Таму, натуральна, гэта ўсё блізка і побач. Таму першая ідэя перазапусціць, увесці, вярнуць гэтыя твары, гэтыя творы у цяперашнюю культурную прастору, напоўніць на розных узроўнях, папрацаваць з гэтай памяццю і зрабіць гэта тонка, далікатна, душэўна, прыгожа, яскрава. І у нас так па паліцах за 2 гады ўсё расклалася, што мы працуем і з відэа, і з дызайнам, і з лекцыямі, і з песнямі, і з музыкай, нават з забаўляльнымі нейкімі рэчамі, не гледзячы на трагізм сітуацыі. Таму гэта ўсё уклалася ў такі шматкампанентны праект. То есть давай зараз раскладзем, в прынцыпе, па палічках, як кажуць. Праект «Нерастраляныя». Што сябе ўключае? Ён складаецца з 2 частак. Першая была аснова музычная. Мы раздалі проста вершы ці параілі творцаў, якіх мы выбралі ў якасці герояў праекту. Пераважная колькасць іх гэта «Расстраляны ў адну ноч» з 29 на 30 кастрычніка 37-га. І раздалі нашим музыкантам, якіх усе ведаюць. Вось калі я паказваю карцінку ўжо з музыкамі на прэзентацыях, там ужо практычна 100% пазнавальнасць кожнага. І яны ўзялі проста і зрабілі з гэтага свае песні, і некаторыя песні, у прынцыпе, не адрознішь ад іх уласных. Таму вось так вельмі прыгожа гэта злучылася, увайшло ў творчасць, і шмат які песні проста ўжыліся ў рэпертуары і жывуць ужо на канцэртах, далей выконваюцца. Таму гэта была такая асноўная частка. Чакай, можна я пераб'ю, але атрымліваецца так, што апошняе слово было за табой. Ты расклаў з аднаго боку перад сабой вершы паэтаў расстраляных. Тут у цябе быў спіс улюбёных тваіх гуртоў, і ты так
вот гэты верш вот гэтаму дам, вот гэты гэтаму дам, а гэты хай не выступае тут. Я тут думаю, что ён не справится. Ну я як бы на інтуіцыі заўжды, то есть няма у меня улюбённых як бы так вот прямо усіх вот, каб я сабраў улюбённых, у меня есть як бы просто паняцце, дзе хто можа пасаваць. І напрыклад, калі чытаю там верш Анатолія Вольнага я цябе пакахаў, то у мяне як бы відавочная асацыяцыя закуты, напрыклад. Ці калі чытаю Міхася Чарота бунтар, то натуральна прапанаваць дзецюкам. Калі чытаю Дайшоўшым Маракова, то натуральна она неяк пасуе і уяўляецца песню Наккі. І калі музыканты не аспрэчваюць гэты і бачаць, што сапраўды як бы маё прадчуванне таксама апраўданае і бяруцца за гэта, то тады ось так і атрымліваецца. В некаторых момантах былі спрэчкі, там Лявон, напрыклад, узяў іншы верш, там яму захацелася такую дваравую як бы песню зрабіць на Таўбіна. Таму ну з кожным была свая гісторыя дачынення, але натуральна, што яно ось так спрацавала, а потым ужо дакацілася да таго, што музыкі самі сталі звяртацца, там параіць верш ці паэта. І некаторыя з іх ужо запісалі самастойна па-за праектам. То есть дзякуючы вот гэтаму удзелу ў гэтым праекце музыкі самі зацікавіліся творчасцю гэтых паэтаў, якія загінулі ў ноч расстраляных паэтаў, пачалі чытаць. Можа нехта нават і паэта такога не ведаў, і творчасці яго не быў знаёмы, пачалі чытаць, самі нешта пачалі даведавацца. Так, такая гісторыя была, і мы нават запісаныя песні ўжо па-за як бы праектам далучылі да другой часткі, і вось калі выйдзе кніга і дыск, это наступны працяг. Туды ўвойдуць як бы бонусам і тыя 6 песен, якія з'явіліся ўжо пасля як бы вось гэтай нерасстралянай паэзіі часткі, якія ўжо музыкі запісалі вот уласна там у сваіх студыях за ўласныя грошы і на ўласным жаданні. І дагэтуль як бы прыходзяць лісты, ось там салігорска музыкі напісалі, што ось яны пабывалі на лекцыі прысвечанай Юлію Таўбіну ў Менску і зачараваліся як бы ягоным сусветам гэтым і зрабілі там цэлую 11-хвілінную такую працяглую кампазіцыю, пытаюць, дзе як можна выступіць. Ну, значыць, гэта працуе далей. Ну, вот, дарэчы, цікава, сапраўды, ты, скажем, выбраў пэўныя вершы і пэўныя гурты, якім вот раздаў гэтыя вершы, ну, то есть склаў такі спіс удзельнікаў праекту. Але калі вот нехта вот зараз ужо даведаўшыся, сапраўды, вот, дзе-што пачытаўшы, нешта зрабіўшы, зараз звяртаецца, хай невядомыя, а там якія-небудзь малавядомыя гурты, кажуць, вот, Сергей, мы таксама зрабілі, паглядзі, хочам далучыцца да праекту, які адказ? Ну, тут ужо праект ідзе сваім шляхам і сваім ходам, і калі як бы далучаюцца музыкі да яго па ходу справы, то мы гэта можам прэзентаваць. Цяпер у нас ёсць на кожнага паэта старонка Facebook, у нас ёсць асобная тузіна як бы суполкі нерасстраляныя, дзе мы проста ўжо даем на ўсё спасылкі, прэзентуем нейкія цікавыя рэчы, якія ўжо як бы адбываюцца па-за праектам, таму што ў кніжнай частцы праекту таксама адбыліся цуды. Потому что Андрей Хаданович, напрыклад, калі рыхтаваўся да лекцыі пра Юлія Таўбіна, у нас толькі як бы натхніўся гэтай паэзіяй, што уклаў потым зборнік вершаў яго, які выйшаў абсалютна як бы па-за намі ўжо, ці Віктар Жыбуль з Юркам Лявонным тое самае паўтарыў. То бок это ўжо пачынае разрастацца і працаваць просто само па сабе, і гэта вельмі прыемна, конечно. Ну давай, мы пакуль што вельмі так добра, грунтоўна пагаварылі пра музычную частку праекта нерасстраляныя, а другая частка якая? Ну вот цяперашняя частка гэта працяг, гэта кніга, то бок мы вырашылі працаваць не толькі на музычным узроўні, але і на адукацыйным, і летась прайшло 12 лекцый пра кожнага як бы паэта, і сёлета мы працягнулі яшчэ 6 лекцый, далучылі яшчэ 6 герояў і з'ездзілі ў рэгіёны, і там падзяліліся там гэтыя паэты па рэгіёнах паводле нараджэння. І у нас атрымалася вельмі шмат цікавых гэтых тэкстаў, умоўна кажучы, якія на лекцыях гучалі ад умоўна лектараў, з якіх ну склаліся такія расповеды, які варта як бы паказваць, расказваць. Гэта мы дапоўнілі абранымі вершамі, гэта мы дапоўнілі ілюстрацыямі з фотоархіваў, там гэта мы дапоўнім дыскам яшчэ, выйдзе такое грунтоўнае прыгожае выданне пад цвёрдай вокладкай, там на добрай паперы. І гэта вось вынік другой часткі. Зараз сканчаецца кампанія на Улібай. Кожны можа замовіць гэту кнігу і значна танней, чым яна будзе, ці наогул яна будзе прадавацца. Я не ведаю, бо магчыма мы
просто выканаем замовы тых, хто ўжо іх зрабіў, таму што там, ну, вельмі дарагі сабекошт выходзіць, а хочацца зрабіць далікатна і прыгожа. Так. Таму гэта такая другая асноўная частка, але паміж імі яшчэ шмат розных рэчаў ёсць. Такім чынам, зараз рыхтуецца да выдання кніга, дзе сабраны 18 аповедаў просто пра лёсы, так. Пра лёсы, нейкія там вершы, творы. Больш за 100 твораў абраных, то бок на кожнага мы спрабавалі падабраць вот так па топ-5, скажам, вершаў, калі гэта вершы, ці некаторыя там апавяданні і цэлыя п'есы яшчэ будзе пры канцы, якая не публікавалася ў кніжным выглядзе Васіля Шашалевіча, і гэта масток будзе ў трэцюю частку, пра якую я таксама магу распавесці вось упершыню ў СМІ, дарэчы. Зараз вернемся, колькі у нас яшчэ часу засталося, 3 хвілінкі, да? Засталося да перапынку. Пакінем гэты цікавы расповед на другую частку. Зараз у першай частцы ты сказаў пра п'есу, якая нідзе не друкавалася, не была ў друкаваным выглядзе. А дзе вы яе знайшлі? Яна публікавалася в 92-м годзе ў часопісе «Тэатральная Беларусь». Ну, про той часопіс, як бы, вядома, мала, і просто ў сеціве, як бы, няма. Таму яна ставілася на сцэне Купалаўскага тэатра ў 35-м годзе. Аўтар я напісаў паміж двумя арыштамі, і там, ну, такая своеасаблівая гэты падтэкст цікавы. Ну, і, в прынцыпе, што да Васіля Шашалевіча, то яго могуць ведаць толькі, напэўна, з таго боку, што он родны брат Андрэя Мрыя. І хіба што на гэтым веды сканчаюцца нават у тых, хто выкладае там літаратуру ва ўніверсітэце. Таму, ну, от, яшчэ адна годная і вартая асоба, пра якую трэба распавядаць. Лекцыі пра яго, наш праект на гэтым тыдні скончыўся. Вось лекцыйная яго частка. Такім чынам, зараз ідзе збор сродкаў на платформе Улей-Бай на тое, каб вот выдаць кнігу, гэтую, пра якую мы зараз скажам, нерастралянай паэзіі, плюс CD, такі вот у дадатак, дзе будуць песні на вершы гэтых паэтаў. Ты сказаў, што заканчваецца ўжо хутка вот праект, але, ну, можа быць, не вельмі такая прыемная будзе навіна, але вот я чытаю, гляжу зараз на Улі, неабходна сабраць 22 000 рублёў, а сабрана 8 900, то есть вот далёка нават да паловы. Што будзе, калі не збярэцца поўная сума неабходная? Ну, па-першае, у прынцыпе, для кніжнага праекту ўжо сабраная сума даволі высокая, і можна было бы лічыць паспяхом, калі б мы проста укладалі звычайную кнігу. А мы ж, як бы, лёгкіх шляхоў не шукаем заўжды і хочам зрабіць як мага цікавей усё. Таму, натуральна, грошы гэтыя не згараць, то бок будзе гарантыйны ліст ад выдавецтва на любую сабраную суму. Просто ад гэтай сумы залежыць, як хутка мы гэта зробім і за які грошы, і колькі людзей атрымаюць дасяг да гэтага выдання, таму што калі б замова было 500, то мы бы адразу просто пералічылі гэтыя грошы, надрукавалі бы 500, а то і больш. Таму, ну, тут, як бы, пытанне хуткасці і пытання накладу. Але ў любым выпадку нават от зараз засталося 10 дзён да заканчэння збора сродкаў. То есть вы альбо працягнеце яшчэ раз, там, скажем, збор сродкаў, альбо вот тыя грошы, якія сабралі, і на іх будете выдаваць уже столькі, сколькі атрымаецца. Так, на жаль, па правілах Уля працягваць кампанію не можна, тую самую. Таму вот будзем працаваць з тым, што будзе на момант сканчэння кампаніі. Дзякуй вялікі, мы перарвемся на невялічкую паузу, кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Я нагадаю, што гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамова. Сергей Будкін, Зміцер Лукашук у студыі. Размаўляем пра праект «Нерастраляныя». Маеш спадарожнікавую талерку? У нас для цябе добрая навіна. Ты можаш слухаць Еўрарадыё 24 гадзіны на суткі. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А. Координаты 4,8 градусаў на ўсход, частота 12380 МГц, горизонтальная поляризация, хуткасць плыні 27,5 мегасімвалаў за секунду. Будь на хвалі незалежнай інфармацыі і альтэрнатыўнай музыкі. Еўрарадыё. Альтэрнатыўнае радыё.
Еўрарадыё. Навіны наша справа. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі на гэты час. Мінскі гарадскі суд правёў сёння перагляд справы прафсаюзаў і пакінуў прысуд Савецкага раёна Мінска ў сіле. Нагадаю, што прысуд кіраўнікам прафсаюза РЭП суд Савецкага раёна Мінска вынес яшчэ ў жніўні. Геннадзя Фядыніча і Ігара Комліка прызналі вінаватымі ва ўхіленні ад выплаты падаткаў у буйным памеры ды асудзілі кожнага да 4 гадоў хатняй хіміі з забаронай займаць кіруючыя пасады цягам 5 гадоў. Фядыніч і Комлік прасілі гарадскі суд адмяніць гэты прысуд і спыніць крымінальную справу. Сваёй віны яны не прызналі. На продаж выстаўленыя будынкі заводу на мінскай тусовачнай вуліцы Кастрычніцкая. Будзе акцыён да 26 чэрвеня наступнага года. Рынкавыя кошты ў гэтых будынкаў ад 400 тысячаў да 7 мільёнаў рублёў. Усе будынкі маюць адзін адрас – Кастрычніцкая, 16. Адрозніваюцца толькі нумарам корпусу. На набытых плошчах будзе пабудаваная шматузроўневая паркоўка і гандлёва-забаўляльны комплекс, а таксама пешаходная зона з пасажам Свіслацкім. Штогод падаткавыя органы Беларусі аналізуюць даходы і выдаткі 20-25 тысяч фізычных асоб. З іх 5 тысяч звычайна не могуць пацвердзіць свае крыніцы даходу. Пра гэта ўсё распавёў прадстаўнік Міністэрства падаткаў і збораў Андрэй Кавалеўскі. Калі фізычная асоба не можа пацвердзіць свае крыніцы, то сума перавышэння выдаткаў над даходамі абкладаецца яшчэ адным падаткам па павышанай стаўцы ў памеры 16%, патлумачыў чыноўнік-падатковік. У гэтыя выходныя ў нашай краіне ў суботу будзе суха, а ў нядзелю пройдуць невялікія дажджы. Туман захаваецца, цвердзяць сіноптыкі. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашукі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Мой гость Сергей Будкин, и мы размаўляем о проекте «Нерастраляныя». Книга плюс компакт-диск. Зараз на платформе Улей Бай збіраюцца грошы на выданне вось такого комплекта. 18 лёсаў, 300 сторонок, 100 твораў, 100 фото, ну і музыка, вершы расстраляных паэтаў у выкананні вядомых беларускіх музыкантаў. Сергей, я нагадаю яшчэ раз, 10 дзён застаецца да заканчэння вось гэтага збору сродкаў на платформе Улію. Такім чынам, ўсё ж таки тыя, хто паспеў замовіць сабе, і тыя, хто паспее замовіць, паслухаўшы нашу праграму і твой расповед пра тое, што это ўсё ж таки вартае і годнае ўкладанне грошай, яны сваё атрымаюць, нават калі цалкам заяўленая сума не будзе сабраная. Так, натуральна, тыя, хто зробіць замову кнігі вось па гэтым кошце на гэтай платформе, мы будзем выконваць, але справа тут якраз вядзецца пра тое, мы зараз будзем узважваць, як гэта чыста зрабіць тэхнічна. Магчыма, будзе ў тым, што атрымаюць толькі тых, хто яе замовіў, потому што у нас, магчыма, не хопіць просто фінансавага пакрыцця зрабіць большы наклад на продаж. На жаль, бо я ўжо спадзяваўся нават у вашым эфіры там за яшчэ тыдні 3 да гэтага, што я абвешчу, што сабрана ўсё, потому што здаецца, што гэта важна і трэба, але ну я думаю, што тут людзі заняты проста выжываннем, і цалкам зразумела, што фінансаванне культурных праектаў у нашым грамадстве пакуль не саспелі людзі да гэтага. Ну, можа, не ўсе даведаліся, тым не менш, сапраўды, вот гэты праект, 18 лёсаў, сабраны вельмі цікавыя людзі, асобы, выбітныя іх творы, і варта ўсё ж таки укласціся, ёсць яшчэ магчымасць, але ты сказаў, што будзе працяг. Які працяг? Вот трэцяя частка ці там трэці сезон нерастраляных. Што гэта будзе? Ну тут не хочется абяцаць, але ну паколькі я ўжо так заіхнуўся, это хутчэй за ўсё такі ўласны матывуючы момант, каб нешта заявіць і каб ужо патрапіць у залежнасць ад гэтай сваёй заявы. Мы, в прынцыпе, як я казаў, працуем на розных узроўнях, бо ёсць яшчэ відэачастка, гэта кароткія такія відэаролікі з удзелам вядучых актораў, там Павел Харланчук, Андрэй Саўченко, Алена Геранок зняліся ў першым роліку, дзе гэта яны ўвасабляюць паэтаў 30-х гадоў у такіх абставінах.
У другой частцы яны як бы выйшлі ўжо на нашы вуліцы, там калі нехта яшчэ не бачыў, раю паглядзець, выйшлі на вуліцы, там на Немігу, Курапаты, як бы і гуляюць там сярод нас. І вот, в прынцыпе, хацелася пагуляцца яшчэ на такой прасторы, як тэатр. І трэцяя частка будзе тэатральная. Мы ўжо выбралі як бы матэрыял, дамовіліся з рэжысэрам вельмі добрым, і фактычна ўжо нават пачалася праца. Вот, ну, як бы упершыню, як у СМІ, пра гэта паведамляю. Гэта будзе п'еса паводле сімфоніі гневу Васіля Шашалевіча. Гэта п'еса, якая якраз будзе надрукавана ў кніжцы цалкам упершыню, у прынцыпе, ў гісторыі. Гэта будзе твор паводле яе, трошкі са змененай нават як бы такім сэнсам, але якраз такі як працяг. Гэта будзе незалежны тэатральны праект. Рэжысэрам будзе акурат вось гэта Андрэй Саўченка, які працаваў у Купаўскім тэатры пэўны час в якасці актора і рэжысэра, і сышоў як бы рабіць свой тэатр тутэйшы. Он уже мае там пастаноўкі па Быкаву, па Мрожыку. Іх можна ўбачыць і па Чэхаву. Іх можна ўбачыць на нейкіх такіх пляцоўках нефармальных больш. І вот ужо ён распачаў працу, і я думаю, што ў наступным годзе мы прынамсі раскажам ужо падрабязнасці, як гэта будзе, потому што трэба падумаць, за якія гэта, конечно, фінансы будзе, потому што зноў ж такі мы трапляем у такую сітуацыю, што нам трэба прыдумаць, як гэта рэалізаваць. Але гэта матывуе, таму што на гэтым узроўні мы яшчэ як бы не краналі як бы тэатр, таму будзе цікава. А вось гэтая ваша частка вашего проекта як лекцыі. Вы зараз цягам года праехалі не толькі ў Мінску, былі лекцыі, дзе расказваліся пра лёс гэтых вот паэтаў, чыталіся іх творы, але былі ў рэгіёнах, у асноўным на радзіме гэтых творцаў. Будзе працягвацца гэтае? Ну, тут складана пакуль, бо яшчэ не аналізаваў, яшчэ праект працягваецца, і вось так вот, каб прааналізаваць, в прынцыпе, што мы зрабілі і што з гэтым далей рабіць, то трэба тут моцна падумаць. Мы зрабілі вось 23, атрымліваецца, мерапрыемствы, у тым ліку ў кожным з гарадоў, як бы, абласных, і просто расказалі, паказалі, думаючы, што мы, магчыма, просто пакажам, што можна працаваць з гэтымі асобамі ўжо на ўзроўні як бы абласным, то бок як бы мясцовым, таму што, як правіла, там, ну, як правіла, па-моему, у 100%, ну, зараз не буду як бы сцвярджаць пэўна, але ў большасці выпадкаў гэта ніяк не ўшанавана, тое, што там гэты паэт, прынамсі, прыналежаў там да гэтай вобласці, да, ці там быў у гэтым горадзе, там ніякіх, натуральна, ні вуліцаў не названа, ні шыльдаў не падвешана, і канкрэтна на месцах нараджэння, і тыя месцы як бы абсалютна забытыя, і тут, ну, як бы працы процьма ўжо на гэтым узроўні, які мы не можам пакрыць, таму што гэта мусіць ужо рабіць людзі там, на месцы. Ну так, вы сваім прыездам, сваімі матэрыяламі, якія маеце, якія можаце свабодна перадаць, далі такі штуршок мясцовым актывістам. Нейкія там, скажем, дзеячы мясцовыя, там нейкіх палітычных ці грамадскіх арганізацый могуць змагацца за тое, каб адкрыць там помнік, там ці вуліцу пераназваць. Людзі там з галіны адукацыі могуць працягваць такія лекцыі пра лёс гэтых сваіх землякоў расстраляных, расказваць там іншым па школам, да і ўсім. Натуральна, гэта тое, чым трэба ганарыцца, і тое, пра што мала хто ведае. Таму тут, конечно, працы шмат, а мы праедземся абавязкова па рэгіёнах, і, магчыма, ну, была такая шалёная думка на канкрэтных месцах нараджэння зрабіць нейкі прэзентацыі, лекцыі, але, ну, ахоп быў бы малы, таму што там, я не ведаю, Міхай Зарэцкі нарадзіўся ў вёскі, там, Высокі Гарадзец, дзе там, я не ведаю зараз колькі там жыхароў, ну, магчыма, не больш за 20, як бы. Ці Владзіслаў Галубок нарадзіўся на станцыі Лясная, пад Баранавічам. Там, як бы, ну, цяжка нешта зрабіць такое, каб оно ахапіла там больш, чым 5 чалавек. Але, ну, з гэтым нешта варта зрабіць, магчыма, вот у нас была в першай частцы ідэя зрабіць такі вулічны стрит-арт, акцыю там з партрэтамі, там просто вот на нейкіх там агароджых платах і цытатамі. Ну, я бачу, што ўжо вот Алеся Дудара зрабіў нехта стрит-арт, і вось гэта ты бачыш, што такая ідэя, она недзе у кагосьці яшчэ была і спрацавала. Да, у аднаго з наведвальнікаў вашай лекцыі. Ну, пра гэта, в прынцыпе, не казалі, таму гэта вот ўсё побач, як бы. Яно вісіць у паветры на самой справе, таму што, ну, галоўна трошкі вот прыадчыніць дзверы, а там яно як бы пойдзе само да цябе.
і галоўна тут цікавіцца. Таму мы абавязкова праедземся з прэзентацыяй ўжо кнігі самой непасрэдна, і я спадзяюся, потым яшчэ зладзім тэатральныя пастаноўкі, і тут, магчыма, можна будзе падумаць над цікавымі месцамі і бустурамі нейкімі з абласцей, там вот канкрэтна тую станцыю, там умоўна кажучы, лясную, дзе у такой прасторы гэта можна зрабіць. А музычная частка, вот у яе ёсць, будзе нейкі працяг, я маю на ўвазе, будзе нешта, ну, так, яно ўжо пайшло ў такі музычны народ, скажем так. Ты сам сказаў, што самі музыкі ўжо чытаюць творы, выбіраюць сабе вершы, кладуць на музыку, самі записываюць, то есть пайшло ўжо гэта. Але вы там будете рабіць там, альбо, можа быць, канцэрты якія-нибудь, вот сабраць усіх, зрабіць канцэрт нерасстраляныя, ці выдаць яшчэ адзін там нейкі дыск ці яшчэ што-небудзь? Ну, канцэрт акурат быў на 29 кастрычніка мінулага года, роўна на 80 год ад часу таго вот расстрэлу самага такога масавага. І тады мы сабралі практычна ўсіх удзельнікаў, гэта ось 11 было чалавек вакалістаў, гэта было вельмі цяжка, як бы в плане рэалізацыі, я не ведаю, ці магчыма такое, в прынцыпе, паўтарыць. Але, ну, потым я пабачыў, што ты, хто як бы працягвае гастраляваць і канцэртаваць, яны выконваюць самі па сабе гэтай песні. Я не ведаю, ці варта збіраць гэта ізноў да кучы, таму што оно само па сабе паўсюль працуе. Я думаю, што тут у якасці адной з ідэяў варта як бы яе ўзяць на ўзбраенне і папрацаваць з жаночай паэзіяй, таму што так сталася. Тут, конечно, як бы гендерны баланс парушаны быў 29 кастрычніка цалкам, бо з усіх 132 расстраляных усе мужчыны. Але, натуральна, пацярпелі і жанчыны, і маці, там, і сёстры, і усе, в прынцыпе, навокал людзям. Мы гэты праект, в прынцыпе, прысвячаем не толькі гэтым 18, а ўсім рэпрэсаваным за час сталінскіх рэпрэсій ад 18 до 53-го. І хочацца, каб тут прагучала і жаночая частка, і тут, вот, магчыма, будуць нейкія ідэі і ў якасці лекцыйных, і якасці музычных, таму што гэта адна з такіх ліняў, якая як бы мала заўважная, але якую таксама трэба падцягнуць і папрацаваць на гэтым узроўні таксама. Можна я скарыстаюся ўжо такім нагодай, паколькі ўсё ж такі мы гаворым зараз пра рэпрэсаваных дзеячоў беларускай культуры. Скажы, вот твоё стаўленне да таго, што зараз адбываецца ў Курапатах? Вот асабістае, як чалавека, як вот, ну, у тым ліку і як ініцыятара і аўтара вот этого праекта нерасстралянай паэзіі. Я не хочу думать про то, что як бы, для меня брыдка. Я не хочу як бы, промаўляць назвы нейкіх як бы, і прозвішча нейкіх людзей, які вот, маюць дачыненне да боку як бы, цемры. Я не хочу просто з гэтым працаваць. Хочу працаваць з душэўным, светлым, як бы, натхняльным. Я не хочу працаваць з змрочным, паскудным, як бы, прымітыўным і цемрашальскім. Таму ну, тут стаўленне як бы, любого разумного чалавека будзе відавочным. Потому что, ну, як бы, ёсць добро, ёсць зло, і гэтым усё тлумачыцца. Ну, добра, мы зараз нават не кажам і не закранаем тэму там рэстарацыі. Тут ужо ўсё зразумела. Не месца, ў прынцыпе, там вот гэтаму, у гэтай установе. А, скажем, вот учорашняя такая, ну, непаразуменне, скандал там звязаная з тым, што нібыта уладальнік этой рэстарацыі будзе даваць грошы там Астаповічу і Меляшкевічу там на нейкае там ушанаванне. Я усім гэтым цікаўлюся на ўзроўні просто інфармацыйным, но я гэта не хочу пропускаць нават пра сябе. То бок, ну, для мяне кожны чалавек, які працуе шчыра і хоча як бы з гэтай тэмай працаваць, то ну, он мае права на гэта, конечно. Той чалавек, які гэтую тэму хоча скарыстаць для чагосьці, як бы нажыўнога там, я не ведаю, то ну, чалавек відавочна як бы, ну, карму псуе сабе, ну, а я тут пры чым? То есть, ну, у мяне свая справа, я бачу, як бы, там, тое, што я буду рабіць, і я ўжо ведаю, што я буду рабіць 4-й часткай там гэтага праекта, і гэта, ось, ну, мой унёсак у гэтую справу, ушанаванне, і мы показываем просто, як можна з гэтым працаваць. Ну, добра, уявім сабе, што это вот уладальнік Зайдэс прыходзіць да цябе і кажа, там, Будкін, я табе даю грошы на фінансаванне твайго там 3-й частцы ці 4-й праекту твайго нерасстралянай. Не, ну, калі он замовіць на улі, там можна замовіць оптам кнігі, як бы, і раздасць іх па школах, як бы, там, па універсітэтах, то ну, кожны чалавек, па-перше, мае права ну, на пераасэнсаванне сябе і можа пакаяцца. Як бы, ну, я-то тут прычым. Он же ж дае не мне, ён дае як бы, фактычна вось, на выданне гэтай кнігі і на ўшанаванне памяці. Там, тут, як бы, ёсць платформа, на якой як бы, і жук, і жаба, і добры, і харошы, і кепскі.
можа як бы спрычыніцца і паказаць, што яму неабыякава гэта, і перадумаць просто сваю пазіцыю, таму ну, чаму не. Добра, давай на заканчэнне нашага эфіру коротка пра больш прыемнае. 12 снежня пройдзе такое узнагароджанне героі года. Што гэта будзе, хто там будзе, як это будзе выглядаць? Калі вельмі сцісла, бо тут ну, сцісла так цяжка сказаць, бо гэта 15-годдзе парталу Тузін ФМ. Мы дажылі да такой ўжо значнай даты, якую, в прынцыпе, здаецца, для інтэрнэт-праекта. Гэта наогул як 100 год. Не жывуць, да? Як 100 год там пісьменніцкай дзейнасці там у савецкія часы, не ведаю. Гэта ну, вельмі такая магутная дата, і хочацца зрабіць нешта цікавае. Мы кожны год мяняем па першае месца правядзення і шукаем цікавыя прасторы, каб гэта не быў банальны звычайны канцэрт. Цяпер гэта будзе такая прастора нейкага такого Берліна, не ведаю, такого завадскога. Гэта будзе набережная Свіслачы, вось гэты завадскі будынак на набережнай. Прастора называецца Лау-Фай Кастамс. І там будзе адбывацца нешта цікавае. Мы пакуль як бы працуем на інтрыгу і хочам як бы так умоўна папрацаваць як там фестываль Гластонберы, які заяўляе, што он як бы будзе адбывацца і квіткі на яго раскупаюцца просто за тыдзень, не называючы, хто там будзе. Ну, тым не менш, шорт-ліст ўжо апублікаваны, яго можна паглядзець на вашым партале. Таму мы вырашылі апублікаваць шорт-лісты на 2 галоўныя намінацыі, адкрыццё году і гурт году. І просто паглядзець, што будзе, таму што пераможца будзе абвешчаны, мы вырашылі гэта зрабіць загадзя 1 снежня. Да 1 снежня квіткі зусім танныя па 10 рублёў будуць, а пасля абвяшчэння, натуральна, не падаражаюць да 20 рублёў. Таму ну, кожны можа прыгледзецца як бы да вось гэтых гуртоў і просто як бы сказаць дзякую як бы Тузіну набыўшы квіток, потому что ну давай заінтрыгавалі, давай хотя бы назовем некалькі таких асобаў гуртоў, якія маглі б зацікавіць і з такой разынкай, прыманкай такой стаць. Ну іх там па 6 у кожнай намінацыі, так каб на памяць усіх назваць, я там зараз без паперкі можа не назову. Таму вся інфармацыя на Тузін ФМ Бай, я не хочу нікога пакрыўдзіць з гэтых 6, таму... Ну давай вот я адкрыў і просто першае па чарзе, каб нікога не пакрыўдзіць, як яны тут стаяць, так і прачытаем. Да прыкладу, дай дарогу. Ёсць такія. Хто любіць панк, квіток набылі? Так, петля прыстрасця. Петля прыстрасця. Тут хто любіць псіхадэлік, калі ласка. Нізкіс. Нармальны такі ракешнік. Да. Вот. Ну і гэтак далей. Нейкія госці будуць такія адмыслова запрошаныя, ці толькі удзельнікі? Так, натуральна, будуць яшчэ і госці. Мы рыхтуем такі сюрпрыз, я пакуль таксама, каб не сурочыць, не буду называць, але 1 снежня мы як бы заявім таксама нейкі такі эксклюзіўчык. Таму просто сачыце за абвесткамі, а квіткі ўжо цяпер можна купляць. Ну вот, глядзі, сярод герояў года пазначаны нейрадзюбель. Як гэта будзе выглядаць? Ну, мы там пазначылі, што гэта натуральна па-за конкурсам, таму што нейрадзюбель героі беларускай музыкі назаўжды. Як бы просто мы не маглі іх згадаць у гэтым спісе, таму што якраз сёлета Саша пайшоў у іншы свет, і гэта як бы адна з данінаў павагі проста іх творчасці. На жаль, заканчивается наша программа. Сергей Будкин. Я нагадаю, что 10 дзён яшчэ застаецца магчымасць, каб на платформе Улей замовіць сабе кнігу з нерастраляныя, а таксама CD з песнямі на вершы рэпрэсаваных паэтаў. А 12 снежня вядомы Тузін ФМ будзе раздаваць узнагароды героям года. Сергей Будкин, Зміцер Лукашук, сумесны эфір Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце Еўрарадыё.